Калісьці я вам показываў Познань і хуткасную сістэму трамвая, але ў Кракаве прям пад чыгуначным вакзалам, пад перонам ёсць падземная трамвайная станцыя, ну, на якой таксама вельмі зручна амаль напрамую з поезда з цягніка пераходзіць на грамадскі транспарт. Таму калі метро гэта не панацэя, то заўсёды можна рабіць, напрыклад, хуткасны трамвай пад зямлёй. Мабыць, з падземнымі станцыямі ў цэнтры горада, а не ў трэцюю лінію метро. Вось ведаеце, Варшава, канешне, сталіца Польшчы, але праз тое, што яе зруйнавалі падчас вайны і потым часцей за ўсё аднаўлялі ў савецкія часы, ў часы камуністычныя, але там часцей захавалася такая большасці горада забудова пасляваенная, забудова таксама камуністычная. Цэнтр горада аднавілі, так гістарычны стары место, стары горад, але там усё неяк, ну, адчуваецца, што гэта новое ўсё роўна. Вроцлаў. Ва Вроцлаве, канешне ж, таксама вялікі стары горад, таксама шмат цікавага, але гэта больш рэгулярная забудова. Больш за тое, Вроцлаў будавалі па большай часткі Брэслаў да вайны, так, немцы. То бок гэта горад з больш нямецкай архітэктурнай спадчыны. А вось сапраўдную Польшу, сапраўдную гістарычную Польшу можна пабачыць менавіта тут, у Кракаве. Это зусім другія адчуванні ад архітэктуры у параўнанні з тымі гарадамі, у якіх я быў дагэтуль. Вось тут сапраўдная гістарычная Польша адчуваецца. Вось тут той дух Рэчы Паспалітай у архітэктуры прасочваецца, які я бачыў у падручніках па гісторыі пра нашу краіну і пра краіну Польшу. Я тут у першы раз, я не местны, і, канешне ж, як і любы турыст, я адразу іду на рынкавую плошчу, ну, таму што куды ж яшчэ? Вось, і я, канешне, толькі падышоў, і я вам скажу, што рынкавая плошча тут нават больш, чым Вроцлаўская, больш, чым Познаньская, і ввогуле вельмі вялікая. Ведаеце, калі тут быў Варламаў, ён вельмі так бамбіў ад той рэчы, што шмат гэтых палатак з рэкламай і гэтак далей, але я бамблю ад таго, што тут усе кормяць гэтых летаючых пасукаўкоў, і яны проста тут барзеюць, іх столькі, яны садзяцца амаль на голову. Вот эти гробаныя агулі, калі хто ведае такой мем. Вось, іх тут шмат. І гэта вельмі незручна. Заўсёды думаю, што ледзь-ледзь они сядуць табе на голову гэтыя птушкі так званыя. Вось, таму гэта мне не падабаецца. Але ў цэлым рынок вялікі. Пабачце, наколькі цудоўны гэты сабор. Вось гэта, я так разумею, гандлёвыя рады. Я думаю, што гэта гандлёвыя рады. Прабачце. І будзе фармат у маім канале, дзе я буду распавядаць вам падрабязна пра гісторыю і гэтак далей. А бывае, калі я прыязджаю ў горад, я умысна нічога не чытаю, ні шмат унікаю ў горад, каб проста яго адчуць. Вось, гэта якраз такі момант. Я сёння ў Кракаве праездам, я вырашыў адчуць горад. Таму інфармацыю я вас грузіць не буду такой. Просто покажу, што я адчуваю, што думаю, першыя мае такія ўражанні ад горада. І першае ўражанне ад рынка мясцовага, па-першае, ён вялікі, хаця старае место па большай часткі такі маленечкі, утульнічкі, ну, вялікі, але
маштаб больш чалавечы ў параўнанні з Вроцлавам. А вось сам рынок, ён велізарны такі, моцны, ну і утульны адначасова. Паглядзіце, якая катэдра, я так разумею, цудоўная. Просто неверагодна. Ну тут нейкія яшчэ больш старажытныя будынкі захаваліся. Шмат гандля, шмат жыцця, шмат турыстаў. Шкада, што ў нас настолькі ўсё не захована, што мы згубілі свае гістарычныя цэнтры па большай часткі. Вось глядзіце, наколькі лёгка раней было рабіць высотныя дамінанты. Калі ёсць нармальная забудова, то дастаткова проста адной невялікай вежы ці званарні, каб вуліца ўжо на канцы мела цудоўнае такое дамінанту ці высотны канец такі, ну гэта вельмі добра з эстэтычнага пункту гледжання. А гэта гадзіннікавая вежа. Вось. Я разумею, што є мясцовая назва, є все, но я называю, як называю. Таксама вельмі прыемна бачыць. У Мінску таксама была гадзіннікавая вежа на плошчы Свабоды, але яе зруйнавалі камуністы. Спасылачка на мой ролик пра гісторыю руйнавання цэнтра Мінска у апісанні ці зверху ў правым боку экрана. Ну і дарэчы, я быў прав наконт таго, што гэта гандлёвыя рады. Гэта і ёсць гандлёвыя рады. Тут майстры розныя, я так разумею, сувеніры. Тут там всякая такая турыстычная рэчы, гандляры розныя. Ну, ведаеце, атмасферненька. Я разумею, што магчыма тут такія рэчы, якія можна там у суседнім квартале набыць 2 раза танней. Але, ну слухайце, гэта турызм, што вы хацелі. І бачыце гербы у розных гарадоў тут. Вось. Польскіх іх шмат. Яны па ўсім сценам, па ўсім мурам. І бачыце, вось наконт Катавіца на гербе шахта. Ну, гэта такія, ведаеце, новыя гарады, як там Баранавіч і там паравоз на гербе. Ну, адразу бачна, што городу не больш там за 200 гадоў, калі такія гербы. І памятаеце, дарэчы, у Вроцлаве такі макет вакзала. Так тут вось такі ж макет, толькі якраз гандлёвых радоў. Вельмі добра зроблена, ну і антивандальны, таму што чыгунны, я так разумею. Вельмі прыгожа, вельмі прыемна. Ось бачыце, такі шыльда такая, што тут быў камітэт партыі «Салідарнасць». Гэта тая партыя, дзякуючы якой польскі народ змагаўся з камуністычнымі акупантамі. 80-х змагаўся цяжка. 10 гадоў нават у Польшы ўвадзілі ваеннае становішча, але яны перамаглі, дамагліся свайго. Зараз Польша – гэта адна з самых паспяховых краін, самая хуткі рост эканомікі, адзін з самых хуткіх, самае маленькае беспрацоўе. І сапраўды пакаленне людзей жыве, якое каштуе, вельмі каштуе свабоду. Яны перамаглі, мы таксама пераможам. Вось, таму што у Польшы былі нават больш цяжкія ўмовы. Таму што, ведаеце, імперыя вялікая і адзін чалавек там з карацелямі – гэта розная рэч. Ваеннае становішча, я думаю, гэта даволі жорстка. Вось, але перамаглі. І якраз тыя людзі перамагалі, тое пакаленне, якое у нас пра свабоду думае менш за другіх, на жаль. Вось, ну нічога. Калісьці мы будзем такога ўзросту ўжо сталага. Кракаў – гэта горад трамваяў. Тут трамваяў шмат. Тут вельмі добрае ў параўнанні з Вроцлавам палатно.
Пакуль все, што я бачыў, все трамваі ідуць вельмі ціха. Стрэлкі, ну, пры мне пераключаліся аўтаматычна. Я не бачыў машыністаў з ломам. І вельмі вялікі парк трамваяў, розныя мадэлі, ад самых сучасных да старажытных. Як кажуць транспартнікі, зоапарк поўны, але ўсе яны ў добрым стане, гэта проста бачна па ім. І ўсе яны вельмі выглядаюць міла і, я вам скажу так, аўтэнтычна. Вось. Як бачыце, ёсць роварная інфраструктура. Ну, канешне, менш, чым ва Вроцлаве, наколькі я бачу, але развіваецца. Ну, бо тут вельмі вузкія вуліцы. Трамвай, як і самы гібкі і лепшы від сродак транспарта. Вось пабачыце, то бок можна вялікія велізарныя пасажырапатокі вывазіць праз гістарычны цэнтр, дзякуючы вось такім цудоўным машынам, цудоўным составам. Вось, іх таксама развіваецца іншы грамадскі транспарт. У цэнтр горада, я так разумею, абмежаван заезд. Адзінае, што тут не вельмі змагаецца з паркінгам, і так мала месца для пешаходаў, але чамусьці паркінгаў шмат і прям на асфальце паркуюцца, не ведаю. Паглядзіце, гэта вам не нагадвае ўсё падручнікі пра такія вось вуліцы, такія вось ратушы нават. Вельмі, дарэчы, падобная ратуша да такіх, як у Беларусі рабілі. Вось. Такія вось ратушы. Не нагадвае вам падручнікі гісторыі пра Вялікае княства і Рэч Паспаліту? Гэта так і ёсць. Мы маглі б мець такія ж гарады, старацца развіваць цэнтр невялікім, але утульным. Вось. А ўсё іншае ўжо нават савецкае ось нашчадства, ўсё іншае ўжо заставляюць па-за цэнтрам. То бок тут у Кракаве таксама я бачу, што вакол цэнтра заўсёды такая буферная зона зелёная ідзе, як і ва Вроцлаве. Вось можна было таксама так рабіць і рабіць сапраўды, ну, утульны, прыемны горад. Я думаю, як і Мінск, як і іншыя абласныя цэнтры. Але акрамя Гародні, ну так, у Віцебску ёсць невялікшы гістарычны цэнтр. У Магілёве там адна вуліца пешаходная. Але гэта ўсё ж такі не тое. Вось. Ну і яшчэ раз скажу, у Варшаве, напрыклад, ўсё зруйнавалі, можна гэта аднаўляць. Вполне можна. Гэта каштуе, я думаю, не вельмі даражэйшым там будаваць шмат развязак і лінію метро з ніадкуль нікуды. Вось. Ці лінію ЛРТ, як зараз захацеў Сівак, зноў захацеў, кажа, трамвай, але каб ніводнага месца ён не быў на ўзроўні зямлі. Карацей, захацеў нейкі типа дубайскае метро пабудаваць у Мінску, назваць гэта трамваем. А навошта, калі у Мінску шмат вольнага месца, рабіць хуткасны трамвай на ўзроўні зямлі? Я разумею, што дурныя рашэнні гэта бренд акупацыйных уладаў, і ввогуле ім няма куды здзіваць той бетон. Бетоннае гэта прадпрыемства, які яны набудавалі, таму пабудавалі абсалютна непатрэбную МК-2, другую паласу ў Мінск-2, якая зараз дакладна непатрэбная цяпер. Ну, акрамя 747-х з іракцамі. Вось, то зараз весь бетон пайдзе ў эстакады над другім колам. Канешне, не пайдзе ўжо грошай, я думаю, на гэтай авантюры не будзе. Але вось у Сівака нейкі такі футурызм галаўнога мозга прысутнічае. Вось, і я не думаю, што яго кіраўнік, для якога сербы гэта чуда, велізарны суд, штосьці захоча іншае. Ён таксама скажа, так, мы ж на вялікі горад, прабачце, нам трэба зафігачыць такую карасей лёгкую метрапалітэн, такую, давайце лепш манарэльс яшчэ, хай з Масквы дадуць нам тыя вагончыкі, мы там зноў пабудуем, бо мы тып самая такая перадавая краіна. Яшчэ лепш, я думаю, каб Сівак з Лукашэнкай
струнный транспорт Юніскага адразу бомбанули над другим колом. Вось, і збіралі бы з усіх грошай прадпрыемств там по 10 рублёў, вось, профсоюзов. Было ввогуле, я думаю, самое эффективное транспортное вырашэнне увогуле ў гісторыі. Вось мой каментар наконт недавніх рассказаў про наземное метро ў Мінску. Вось. Ввогуле тое кола там не патрэбна, но але ў іх кола головного мозга яны хочуць тып як у Москве, хаця у нас 2,1 лініі, так, а яны хочуць зрабіць як у Москве, яшчэ над зямлёй. Вось глядзіце, таксама гістарычны раёнчык, і ў яго ёсць свая плошча. І даволі утульная, цікавая тут. По Яну Гейла можна гуляць. Вы ведаеце про Яна Гейла, про яго класіфікацыю грамадскіх прастор. Тут добрый краявід, я лічу. Чуеце, званарні званяць, фонтаны ёсць. Мне больш падабаецца маленькія такія плошчы, чым рынкі. У вялікіх гарадах, такіх як Рослав, там Варшава і так далей. Таму што на рынку заўсёды гэта як на вакзале. Шмат турыстаў, шмат людзей бегаюць, дайце грошы, падпішыце штосьці, давайце захаваем гадзіннікавую вежу, ну, фільм «Назад у будучыню» усе памятаюць. Ось. І папрашайкі розныя, ну, не падабаецца. А тут, я думаю, спакойна. Тут нікаго з іх няма. Можна спакойна пасядзець, пачытаць кніжку, вось, памантаваць ролик, у каго нармальны ноутбук. Вось, і падышаць свежым паветрам. Мы падыходзім з вами да Віслы. Тая ж рака, што і ў Варшаве, але тут паменш, бо как бы яна тут больш у пачатку. Вось, і паглядзіце, які афігітельны. Паглядзіце, які файны пешаходны мост. Пешаходна-роварны праз Віслу. Зараз вам пакажу, чым фішка. Працягваем. Мало таго, што незвычайна, мало таго, што канструкцыя цікавая, што выглядае добра. І ввогуле, калі сярод гістарычнай архітэктуры з'яўляецца нейкі футурызм, які не шкодзіць архітэктуры гістарычнай, гэта вельмі файна. Такіх розных акрабатаў, цікаго, вось, спартоўцаў. Гэта выглядае вельмі цікава. Ну і пешаходны мост да цэнтру уходзіць высоко, і на Віслу сапраўды добры краявід. Як бачыце, наступны мост таксама вантавы, наколькі я разумею. Дарэчы, ён сапраўды падвесны, бо я адчуваю зараз, як ён на ветру крыху шатаецца. Гэта не дрэнна. Насамрэч, я, канешне, не мегаінжынер і ввогуле гуманітары, але калі канструкцыя мае нейкую гібкасць, то яна больш даўгавечная, чым та, якая яе не мае. Вось. Глядзіце яшчэ, што вам хочу паказаць. Вось. Гэта такая вось архітэктура сучасная. Бачыце, нейкія старыя склады накрылі сучасным будынкам. Не ведаю. Не заўсёды гэта круто, але ну тут не бачыш, не глядзіся дрэнна, але тут павінны архітэктары вырашаць, бо ось пры Лужкове былі розныя думкі, там, не ведаю, ввогуле падвесныя дамы рабіць там над гістарычным цэнтрам. Гэта не заўсёды трэба, але тут я не веду, ансамбль не парушае, вельмі так цікава зроблена. Цікава, што я заўважыў, ну тут на іншым берагу ёсць кола агляду і так далей. Ёсць нейкі такі велізарнейшы паветраны шар. Я бачыў паветраныя шары, но гэта вельмі велізарнейшы. І я не разумею, ці ён сапраўды летае над горадам, бо я захадзіў учора на сайт, там пішуць, што там нейкія палёты залежаць ад надвор'я. Але мне не верыцца, што настолькі вялікі
Ну, шар сапраўды летае, і на яго можна набыць квіткі, паглядзець на Вроцлаў. Ці ён, мабыць, падымаецца проста да нейкай вышыні, апускаецца. Вось, як такая аглядальная пляцоўка. Ну, цікава. Ну, сёння, я так разумею, з такім надвор'ем і паветрам, магчыма, і не будзе летаць ён. Адзін з галоўных мастоў горада, і глядзіце, колькі аддалі месца пад ровары. Прычым з абоіх бакоў. Гэта вельмі крута, і так і павінна быць. Горад, асабліва еўрапейскі, у якім ёсць гістарычны цэнтр, ён павінен правакаваць людзей карыстацца не аўтамабілем. Нейкая лава, я так разумею, калі на яе сесці. Вось, ну тут сонечныя панелі, я зразумела, і... Ну так, красивая музычная лава. Вось. Цікава. Ну, я лічу, што ў горадзе патрэбныя цікавыя рэчы, такія, якія прыцягваюць людзей, гараджан, турыстаў. На жаль, трэба больш такіх паўсюль рабіць. Вось, ну, Польшчы хапае, але ў іншых гарадах па савецкай прасторы я таксама лічу, што павінна быць такога больш. Адсабіраю наведаць замак, які ў цэнтры горада. Ну, сапраўды, вельмі атмасферна, плюс самыя лепшыя краявіды на горад. Ну і дызайн транспартна-перасадачных вузлоў. Паглядзіце, наколькі ўсё зроблена так класічна, кована, маршруты бачны. Так, і наколькі добра зробленыя прыпынкі, хоць яны так, ведаеце, выглядаюць па-старажытнаму, але вось тут ёсць дзе схавацца, гэта паласа для раварыстаў, а тут паласа для ўжо трамваяў і аўтобусаў. І зроблена добра вельмі. Вельмі добры транспартна-перасадачны вузел. Адзінае мне цікава, ці ёсць здесь схемы транспарта нармальная, наглядная. Зараз паглядзім. Ну, бачыце, на прыпынку можна зарадзіць тэлефон. Нават ёсць ведзінгавыя аўтаматы. Вось. Там надвор'е. А вось дзе б такая схема нейкая ці наве... Ну, схема звыкла для Польшы, і яна, я лічу, она не вельмі, дакладная. Ну, она дакладная, але не вельмі разумелая. Вось. Пад трамвайным перасадачным вузлом быў замешан нейкі неразумела ввогуле штучна дрэнны аб'ект, але бачыце, вось адрозненне ад нашых гэтых недаразумений. Тут не ступені, а так ідзе пад углом, то бок могуць заязджаць і раварысты, і хто хоча. І нават тут ёсць ступені, але ёсць і такі скос. Вось. Але я супраць, я гэта не падтрымліваў, ведаеце. Слухайце, у меня дежавю, але все равно парк, конечно, прыемны. Бачыце, такія заборчыкі невялікія, клумбы па цэнтру. Яшчэ кветкі аднасезонныя. Вось, але добра ввогуле, вось мне падабаецца, што вакол гістарычных раёнаў ёсць такія зялёныя буферныя зоны. Вось, дзе людзі гуляюць, адпачываюць. І гэта палепшае экалогію. Неяк так. Наконт гарадскога транспарта не трамваяў, то ёсць такія марседесы, ось, як я паказваў, а ёсць, бачыце, электробусы Солярис, якія вось заражаюцца, як бачыце, вон там. Ну, неяк так. Солярисы даволі папулярныя зараз па ўсёй Европе. Нема такога, як у Беларусі, што будзе прымушаць горад ці дзяржава набываць аўтапарк менавіта Солярысы. У шмат якіх гарадах перамагаюць іншыя вытворцы, але Солярис развіваўся ў канкурэнтных умовах, і, як бачыце, у яго вялікая доля рынка, яны вельмі паспяхова развіваюцца, робяць даволі сучасныя добрыя аўтобусы. І шкада, што тое, што ў нас зараз ёсць, разумееце, гэта не рынкавыя умовы, яны губяць масу. Маза таксама былі вялікія перспектывы. Добрую робяць тэхніку,
Вось. Я калісьці казаў, што там МАЗ-303 палепш Солярису, я і так не думаю. Вось просто я тады сказаў так шчыра думаў, таму што просто я жыў у маленькім горадзе, думаю, вось наша самае лепшае. Ну і сапраўды падабалася, што ў нас краіна робіць грамадскі транспарт даволі якасны. Вось. Я так сказаў. Ну, насамрэч, калі я падумаў, за які кошт МАЗ развіваецца, на жаль, то стала разумела, што гэта не шчырая канкурэнцыя, не шчырыя ўвогуле ўмовы. І пры гэтых нешчырых умовах ўсё равно потым, як я заўважыў, іншыя вытворцы выходзяць наперад. Таму я буду рад, калі ў Новай Беларусі МАЗ застанецца, ці Белкамунмаш, але зараз я лічу і спрыяю таму, каб менш, каб ввогуле не закупалі у Еўропе, у Украіне беларускую тэхніку, таму што яна зараз звязана з рэжымам.